Неба.JPEG не першая чытка ў брэсцкім тэатры драмы. Натхнёная вопытам Дениса Фёдорова, рэжысёра тэатра, Евгения Гадун вырашыла паспрабаваць паставіць і паказаць п'есу расійскага аўтара Дениса Смирнова. Фабула п'есы. Па прагнозах навукоўцаў, наша сонца павінна згаснуць праз некалькі тысяч гадоў. Але, на жаль, яны памыліліся, і гэты працэс ужо пачаўся. Людзі пабудавалі касмічны карабль і пакінулі зямлю. Засталася толькі адна сям'я, якая доўгі час спрабуе зразумець, выбраныя яны альбо грэшники. В конце пьесы становится понятно, что они вроде как избранные, что Бог дает им шанс начать все сначала. Пьеса о том, что достойна ли эта семья, достоин ли этот человек нового неба. Готовы ли они к новой жизни. У п'есе задзейнічаны не толькі акцёры акадэмічнага тэатра. Рэжысёр запрасіла акцёраў з тэатра лялек і тэатра насупраць. Самі ж артысты гавораць, што гэта добрый опыт. Это вообще очень интересный проект, то, что Женя объединила актеров разных театров, потому что, мне кажется, когда все-таки читают актеры одного театра, мы друг друга знаем, да, у нас есть какие-то там, свои там штампики, наработочки, а когда ты работаешь с людьми впервые, и они очень много тебе дают, и это в таком плане самообразования, мне кажется, великолепная идея. Абсолютно согласен. Вот. Да. Много я тебя научила? Да. Вот. Гэта першы вопыт маладога рэжысёра Евгеніі Гадун у пастаноўцы чытак. Гаворыць, што гэта своеасаблівы эксперымент. Галоўнае зразумець, ці падабаецца гледачу такія прэзентацыі. Тацяна Ігнатавец, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».